У сувязі са снегападамі у Гомельскай вобласці ўвялі план надвор'я. Для стабілізацыі дарожнай абстаноўкі задзейнічалі больш як 200 адзінак снегаўборачнай тэхнікі і каля 80 экіпажаў ДАІ. Зараз снегапад працягваецца. На некаторых участках дарог галалёдзіца. У Гомелі працуе 30 адзінак спецтэхнікі, якія займаюцца ачысткай вуліц ад снегу. Па апошніх дадзеных у абласным цэнтры зафіксавана 4 дарожна-транспартныя здарэнні. Пацярпелі толькі аўтамабілі. Супрацоўнікі областной дзяржаўтаінспекцыі просяць усіх удзельнікаў дарожнага руху быць максімальна уважлівымі. Аўтаінспекцыя просіць усіх водителей быць предельно внимательными и терпеливыми, резко не тормозить, соблюдать интервалы. Пешеходов просят в связи с погодными условиями одевать побольше светоотвращающих элементов, чтобы водители смогли вас заметить.